Александр Лукашенко кульгаў у Пакістане. Гэта прабавалі схаваць, але не атрымалася. У Казахстане ён прызнаўся, што прапанаваў Пуціну размясціць ракеты «Арешнік» у Беларусі. Сёння мы абмяркуем гэтыя тэмы ў прасвеце. З вами Сергей Пелеса. Вітаю вас на Белсаце і пачынаем. На студыі мой госць, размоўца Александр Трошенкаў, аўтар і сузаснавальнік парталу Reform News, а таксама вядомы ютубер, які вядзе ці сувядзе праграму «Саша, што ты несеш». Прывітанне, Александр. Прывітанне. І першая тэма, свежак, па сутнасці. Сёння Александр Лукашенко падчас саміту АДКБ ў Казахстане, яго расійскі журналіст запытаў пра каментар аб ракеце «Арешнік», якую расейцы выкарысталі супраць Украіны. Прапаную паслухаць яго досыць дзіўны адказ. Подробно рассказал о системе «Орешника». Вот, на ваш взгляд, тех, кто довел практически уже мир и поставил на грань Третьей мировой войны, это вообще должно охладить? Так уже охладило. Это же мы сразу видим по заявлениям средств массовой информации. Вы видите, что, правда, уже нет единой линии, все пошло в разнобой. Это говорит о том, что немножко растерялись. Но оружие хорошее. Не ядерное оружие, а по своей мощи сопоставимо с ядерным оружием. Но без проникающей радиации, без заражения местности объекта. Поэтому такое воздействие сильное на так называемое мировое сообщество, особенно тех, кто думал, что все обойдется. Не обойдется. Но и для безопасности союзного государства ведь, да? Это естественно. Я тут старшему брату пошутил, говорю, ну, места готовы дислокации. Когда? Подумаем. Спасибо огромное, спасибо, спасибо. Так, я яшчэ працытую вось гэтую апошнюю фразу ягоную, за якую мы зачэпімся. Я тут старшему брату, это, видать, Путину, и он пошутил. Я старшему брату пошутил. Места готовы дислокации. Когда? Подумаем. І так закаціў так вочы дзіўна, да? Александр, що за дзіўны адказ? Бо выглядае, що Лукашенко як бы прапановваў, альбо кажа, што прапановваў, альбо жартаваў з Пуціным пра тое, каб размясціць гэтыя ракеты «Арешнік» на тэрыторыі Беларусі. У той жа час Белпол на днях апублікаваў сваё расследаванне пра тое, што не знайшоў тактычную ядравую зброю на тэрыторыі Беларусі, а было столькі заяваў, асабліва Лукашэнкі, пра гэтую зброю. Што ты пра ўсё гэта думаеш? Ну, я думаю, што гэта выглядае як другі сезон нейкага серыяла на Netflix, притым, што першы сезон праваліўся. Пад першым сезонам я маю на ўвазе ўсё гэта крыўлянне, якое цягнулася там з 1,5 гады з тактычнай ядравай зброі, якая то была завезена, то не была завезена, пра якую, я нагадаю, Лукашенко нібы даведаўся ад журналіста ОРТ падчас размовы. Бо Путін нават яму не сказаў, але сказаў, што ён гатовы. Потым яна то завазілася, то увазілася, то яна была размешчана, то не была. Мы все разумеем, што калі б яна была размешчана, то у Лукашенка былі там фоткі прэс-служба яго раскіданыя. Все мы б гэта ўсё бачылі, ён з гэтымі ракетамі цылуецца. Ён шмат разоў казаў, што гэта ён будзе кантраляваць гэтую зброю, прычым кожны раз гэта абвяргалася, яго кожны раз адзёргвалі. Часам Грызлов, амбасадар, часам прэс-сакратар Пуціна Песков, часам сам Пуцін казаў, што не, гэта не так, мы самі кантралюем, Лукашенко просто там ахоўвае. Ну і хочу сказаць, што ўжо шмат месяцаў, я магу памыліцца, можа, з 8 Лукашенко ні разу не казаў бы. Летом, по-моему, летом апошні раз щось са Скабеевой было. Так. Некалькі месяцаў ён маўчыць пра ядравую зброю. Бо там ужо і Муравейка казаў, і этот кіраўнік Чырвонага крыжа беларускага таксама казаў, што яны прымеюць ядерную зброю, калі яго здымуць з пасаду. Ну гэтак далей. Там ужо ўсё было, і раптам ўсё абрэзала, і было адчуванне, што гэты серыял як просто зачынілі. І ўсе, як Лукашенко кажа, спадзяліся, што абыдзецца, але не абышлося, і нам зараз паказваюць другую серыю гэтага серыяла, які ўжо ўсім надакучыў пра тактычную ядравую зброю. Я не ракетны эксперт, але, як сам Лукашенко кажа, ўсё пашло ў разнабой, таму што ніхто не разумее, што гэта насамрэч было. Пра «Арешнік» ніхто нічога не чуў пасля да гэтага удара. Нават слова гэта нідзе не гукала. Нават слова. Ну, все ведаем расліну такую, а ракета не было. Зразумела, што
калі гэта і было выпрабаванне, то гэта выпрабаванне такое ілюстрацыйнае, як дэманстратыўнае, нейкая ракеты 60-х гадоў разработкі нового века, то бок 60 год уже гэтай ракете, ну, паказаць, што так мы будзем наносіць удары ў адказ на дазваленне захаду. Але пасля гэта Украіна працягнула наносіць удары, зараз, калі ўжо ну, так выдаецца, што шантаж не зразумеў, не надта спрацаваў, і тут уже выходзіць Лукашенко і зноў прамаўляе гэтую, ну, крамлёўскую метадычку. Давайте вось, як, ну, таму што Путін зараз у паскі, ён ужо зрабіў крок на эскалацыю, але не ўдалася. Трэба нешта яшчэ рабіць. Ну, што рабіць? Ужо сапраўдныя ракеты біць, ну, боязна. А вось размову пачаць пра размяшчэнне ў Беларусі гэтай ракеты, ну, можа і варта. І вось, а можа Лукашенко сабе так прапануе? То бок Лукашенко мог выкарыстаць вось гэты момант, і ён зразумеў, што мячик на баку Пуціна, і Пуціну штосьці трэба зрабіць далей, бо Украіна б'е атакамі па Курску, а Путін ніяк не адказвае, ну, акрамя масіраваных удараў, але яны былі і раней, это нічога новага. І Лукашенко пайшоў, вось, як бы завайшоў гэтую гульню і выйшаў з прапановай. Мы яшчэ пра гэта пагутарым, але прапаную перад тым паглядзець сюжэт пра візіт Лукашэнкі ў Пакістан. Бадай, адна з самых дзіўных і таямнічых сустрэчаў адбылася днямі ў сталіцы Пакістану. Прэм'ер-міністр гэтай азіяцкай дзяржавы і Лукашенка абмяркоўвалі супрацу ў сельскай гаспадарцы, тэхналогіях. Па выніку падпісалі шэраг дакументаў, якія насамрэч мала на што ўплываюць. Як бы скрозь узгадвалася тэма вайсковай супрацы. У гэтай галіне нават адбылася закрытая сустрэча. Але што можа быць патрэбна ад Беларусі, краіне з адной з самых буйных армій у свеце? Больш у нашым сюжэце. Гэтым відэаролікам у садсетцы X Лукашенко асабіста вітаў міністр унутраных справаў Пакістану ў той момант, калі ў краіне палалі пратэсты. Пакуль у пакістанскай арміі аддавалі загад страляць па пратэстоўцах, каля рэзідэнцыі прэм'ера капалі зямлю і прыбівалі шыльдачку з прозвішчам Лукашэнкі. 1, 2, 3. Дарэчы, у якой фізічнай форме Лукашенка сапраўды паказалі па пакістанскім ТВ. Пратэсты для 70-гадовага Лукашэнкі гісторыя свежая і траўматычная. Як бы службы бяспекі і дыпламаты Пакістану не спрабавалі не ўзгадваць гэтую тэму падчас візіту, першым не вытрымаў Лукашенко. Вы знаете, что здесь, в Тихоокеанском регионе, Соединенные Штаты Америки, Англия, ваш сосед Индия, Австралия, возможно, подключится Япония, Южная Корея, хотят создать некое Тихоокеанское НАТО. Естественно, Пакистану, который хочет мирно развиваться, это, возможно, неинтересно. Поэтому вас будут качать, вас постоянно, вас будут нагнетать обстановку. И вот главное, что я хотел сказать, это уже население касается. Берегите свою страну, сохраните, у вас будет место для жизни. Не сохраните, будет беда. Дружеский вам совет. Сяброўскую параду праглынулі моўчкі, відаць, па тварах не вельмі радасна. Адносіны з пералічанымі краінамі ў Пакістана куды больш шматслойныя, чым апісаў іх Лукашенка. Да прыкладу, у 2022 годзе Великабрытанія праз Румынію паставіла ўкраіне ўзбраенне менавіта з пакістанскай авіябазы Нурхан. Дарэчы, сам Пакістан у 23-м даслаў Украіне напрамую 10 000 снарадаў. Цяпер, што праўда, літаральна ў мінулым месяцы Пакістан і Расія падпісалі мемарандум аб міжнароднай супрацы. Менавіта больш шчыльная супраца з Расіяй можа насамрэч цікавіць Пакістан, лічыць палітолог, кіраўнік медыа-цэнтра «Поистине» Руслан Айсин. Кремль может попробовать попросить правительство Шарифа дать возможность вербовать жителей Пакистана. Все-таки это 5-й, по-моему, да, по численности страна в мире. Плюс ко всему это возможно приобретение каких-то вооружений, прежде всего, наверное, гаубичного типа, там, миномета или что-то такое. И в обход Китая, потому что Китай блокирует очень многие сейчас вещи, мы знаем, да, в том числе банковский сектор, поэтому они очень надежные.
А нынешнему пакистанскому правительству деваться некуда, оно в тяжелейшем кризисе экономическом и политическом. Уласна, гэта і паказваюць пратэсты. Дзейны рэжым папросту зрынуў былога прэм'ера нібы за раскрыццё дзяржтайны і хабары на вялікія сумы і кінуў у вязніцу на 10 год. Адтуль Імран Хан заклікаў сваіх паплечнікаў выходзіць на акцыі пратэсту. Пра тое, што бунт акурат прыпадзе на візіт Лукашэнкі, службам бяспецы было дакладна вядома. Ад таго, гэты візіт выглядае яшчэ больш дзіўна. Наўрад ці пакістана-беларускія адносіны сапраўды такія істотныя, таму версія з Крамлём тут выглядае больше правдоподобно. Здесь проблема еще и в том, что нынешняя пакистанская власть не понимает, как реагировать на приход Трампа. Поэтому, возможно, вот через Лукашенко они пытаются выйти на Москву каким-то образом. Магчыма, праз так званую военную супрацу. Гэтая тэма акурат гучала падчас візіту Лукашэнкі. Вядома, што ён нават сустрэўся з камандуючым пакістанскай арміяй, прычым за закрытымі дзвярыма. Магчыма, сапраўды праз Лукашэнку Ісламабад і Масква праходзяць на новую ступень адносінаў. Паводле рэйтынгу Global Firepower, Пакістан 9-я па моцы армія свету і 7-я па колькасці. Беларусі такую краіну не зацікавіць, таму афіцыйна перамовы тычыліся больш звыклай для Лукашэнкі тэмы сельскай господарки. Мы знаем, что в Беларуси очень хорошо развиты и технологии, и тяжелая промышленность, и сельскохозяйственный сектор, и особенно машиностроение в области сельского хозяйства, как тракторы. Гэта па сутнасці ўсё, што вядома на дадзены момант. Абітныя мэты, якія ставіліся на світанку адносінаў, не дасягнутыя. А гэта мара пра таваразварот у $1 мільярд. Летась пра санкцыі ён увогуле скараціўся да 50 мільёнаў. Што праўда, дарожная мапа на 2025-2027 гады і шэраг дакументаў паміж рэжымамі Лукашэнкі і Гарыфа падпісаныя. Тым часам мінскі дыктатар ужо прыляцеў у Казахстан на чарговы саміт АДКБ. Так, пра саміт АДКБ мы яшчэ пагутарым, але прапаную пачаць вось з гэтага відэа. Ну, мы все любім такія, калі штосьці прабіваецца праз вось гэтую дымавую завесу, запісы, як Лукашенко кульгае, там, альбо штосьці яшчэ там яго са здароўем, таму што гэта таямніца, так? Але перад тым хочу цябе запытаць, вось ці правда, што Пакістан знаходзіцца ў ціхаакіянскім рэгіёне, як заявіў Лукашенко? Ну не, зразумела, что для Лукашенко там вся Азия это некий таки третий свет, там все близко. Ну, мы же разумеем, там некалькі тысяч километров до Тихого океана. Так. Не верим. Помилюсь, он же не Ну, географ, индийский, а гісторик. тихий, какая розница? Он же гісторик, а не географ, правильно, мог помилиться. У сюжэце паказаны невялічкі кавалак відэо неафіцыйнага, скажем так, пакістанскага відэо, не беларускага, дзе бачна, што Лукашенко кульгае, сыходзячы па трапе самалёта у Пакістане, так? А не на сайце Лукашэнкі, а не ў тэлеграм-канале Пулперова, такога запісу няма. Там гэта все абрезана. То есть летіць самалёт, і Лукашенко ўжо стаіць на зямлі, так? Што цікава, і няма відэо, як он сядае в самалёт Менску, няма, як высядае в Пакістане, і няма таксама відэо, як он высядае в Казахстане. Пасля Пакістану он прилетів в Казахстан, так? Вось што ты думаеш пра гэта? Пра гэта спробу схаваць. Ёсць сапраўды што хаваць, бо кульгае ён яўна, так? Это штосьці сур'ёзнае? Ці в чым тут справа? Не, ну я не асабісты доктор Лукашэнкі, ён чалавек не малады, розна можа быць, але, канешне, гэта сімптоматычна. Калі згадаць, як Лукашенко прыходзіў да ўлады, ён ставіў на імідж такого крепкого мужика з народам і ад народа, які там не вельмі хаваў, што ён там брутальнымі метадамі распаўляецца з арганізованай прыступнасцю, з апазіцыяй і гэтак далей. Ну, канешне, калі ты ўжо прошло 30 гадоў, ты ўжо просто па аб'ектыўных біялагічных прычынах не можаш быць такім мачо, але зразумела, уже большасць выбаршчыкаў, якія цябе выбіралі ў 94-м, яны ўжо не з намі па тых ці іншых прычынах. Ну, так, зразумела, што у яго ёсць пэўныя праблемы з іміджам, як сябе прадаваць маладому пакаленню, чаму вось людзі, якія зараз жывуць у Беларусі, павінны гэта ўсё назіраць і далей. Так. Прычым, што цікава, в дэмакратычных дзяржавах жа такіх відэо не хаваюць, іх фактычна немагчыма нават схаваць. Ну, якім-нибудь Байден паказваюць часта, як ён можа ўпасці на трапе. Это нікога не здзіўляе, жывы чалавек, так? Я прапаную паглядзець невялічкі кавалак, вось менавіта канкрэтны прыклад, як змантавала прэс-служба Лукашэнкі відэо, як ён высядае з самалёта, дакладней там няма моманту, ён высядае з самалёту ў Казахстане. Дэканструем фейкі.
Так, з сонячного Пакистана у несонячний Казахстан. Магія монтажу, правда? Магія монтажу. Тепер кожен в телефоні може монтувати і може те ж саме змонтувати. Їде самоліт, стоїть пригожа дівчина з квітками. Бац! А Лукашенко вже не в самоліті. Моменту нема. Ну, ми обміркували, да? Тобто явно прес-служба ховає, що у Лукашенки проблеми зі здоров'ям. Але це вже не секрет. Пропоную перейти ось до того, що було в Пакистані, бо там кидається у очі тое, што, ну, вядома, Лукашенко прилетеў у эпіцэнтр масавых пратэстаў са стралянінай. І калі прилетеў самалёт, звычайна, як это выглядае? Картэж аўтамабіляў і едуць в рэзідэнцыю. Тут так не было. Лукашенко пересеў у верталёт. І сустракаў міністр унутраных спраў. Так, міністр унутраных спраў сустракаў, яны селі ў верталёт. Чаму? Каб не трапіць у ту движняк гэты, у гэтыя пратэсты, каб там яго не абстралялі, напрыклад, так? Ці, як ты думаеш, што он там адчуваў, калі от гэта атмасфера пратэстаў і верталёт зноў жа, верталёт, да? Это ж таксама ягоны стыль, верталётам летаць над пратэстамі. Дэжавю, вяртанне як бы ў мінуўшчыну. Ну, зразумела, што у Лукашэнкі ў 2020 годзе была вельмі глыбокая траўма. У кожнага была б такая траўма, калі ты 30 год кіруеш краіны, ты сам для сябе фармуеш палітычнае поле. Найбольш там небяспечных апанентаў ты можаш забіваць, кідаць у турмы, выцякаць з краіны. Тых, хто менш небяспечны, проста іх маргіналізаваць, не даваць ім рэалізоўваць сваю палітычную, акадэмічную кар'еру, не даваць займацца бізнесам, проста нармальную працу не маглі знайсці людзі, якія звязаныя былі з апазіцыяй. І, здаецца, до 2020 года ён всю гэтую працу правёў, ужо вырасціў больш-менш пакорнае насельніцтва. Аднак усё ж такі нешта пайшло не так. Нават падчас срэжысаванай ім жа прэзідэнцкай кампаніі дваіх ключавых кандыдатаў прэзідэнта прыйшлося пасадзіць. Прызначыў ён Светлану Ціхановскую, як ён сам казаў, домахазяйку, кухарку, якая ў яго там іерархіі, там у яго пабудове свету палітычна, ну, магчыма, найніжшая істота ў гэтым палітычнай яго іерархіі, і ён ёй прайграў з трэскам. То бок зразумела, што для яго нейкія там праявы дэмакраты, калі народ кажа сваё слово, просто народ выказвае пратэст, для яго, конечно, гэта звязана не толькі з страхам утраты улады, але просто з такой, ну, гэта нагадвае пра яму галоўную жыццёвую неўдачу, пра тое, што ён, кіруючы краінай, просто стаў агідны для свайго народу і прайграў просто першаму папамшчымся чалавеку. Пра ягоную галоўную жыццёвую няўдачу, пра фіаска ў 2020 годзе ён сам узгадаў недаўна на днях, яшчэ перад гэтымі візітамі, падчас выступу перад студэнтамі, дзе ён казаў, калі ты памятаеш пра здраду, што, маўляў, у 2020 годзе там здрадзілі, там недзе там у МЗС чыноўнікі, то есть ён зноў згадвае пра то, што была нейкая здрада. І там быў цікавы момант. Задалі досыць смелае пытанне пра тое, ці ў Беларусі могуць адключыць інтэрнэт. Так? Ну, ясна, што не выпадкова, гэта все запланавана было, узгоднена, неузгодненых пытанняў быць не можа. І Лукашенко адказаў, што заявіў, што да, мы можам адключыць інтэрнэт. Вось у мяне пытанне ўзнікае, калі ён цяпер все кантралюе, ідуць масавыя рэпрэсіі, тысячы людзей сядзіць в турмах, няма ніякай апазіцыі, няма ніякіх незалежных медыа ў Беларусі. Навошта яму адключаць інтэрнэт і ввогуле пра гэта казаць? Ну, гэта мы вяртаемся да папярэдняга твайго пытання, што ён гэтую траўму не перарабіў. Ён яе не пераробіць. Ён з ёй будзе да канца жыцця, ён да канца жыцця будзе ведаць, што ён кіруе краінай, якая яго не хоча. Дарэчы, праз інтэрнэт ён таксама зноў кажа тое, што зрабіць не можа. Зразумела, там на дзень-два ён можа адключыць інтэрнэт, як гэта было ў 2020 годзе, але гэта сімптаматычна вельмі, што інтэрнэт гэта адна з такіх рэчаў, на якіх сям'я Лукашэнкі, менавіта Віктор Лукашенко, зарабляе вельмі добрыя грошы. Не робячы нічога, проста распрадавае падаражэй інтэрнэт правайдерам, яго сям'я проста сядзіць на гэтай залатой качкі. Зразумела, гэтую качку ці курыцу рэзаць ён не будзе. Ну і калі пасачыць за беларускім там афіцыйным інфаполем, там ужо пайшлі
такія колы па вадзе, дзе прапагандысты тлумачаць, чаму інтэрнэт не трэба зачыняць, бо там дзяржаўныя, там, канешне, гэтыя бегу, як яны кажуць, адчуваюць сябе там як рыбу ў вадзе, или нашы там дзяржаўныя структуры, нашы медыа таксама там прысутнічаюць, там распаўсюджваюць афіцыйную кропку гледжання. Ну, то бок, ну, гэта так, Лукашенко, ну, ён проста састарэў на некалькі дзесяткаў год для гэтага. Ён не актуальны, ён не разумее, пра што ён кажа. Александр, вось пра наконт Віктара і інтэрнэт. Гэта цікава ты узгадаў, бо ну, па розных крыніцах за апошнія гады розныя дадзеныя з'яўляліся, але агулам карціна выглядае так, што у клана Лукашэнкі ёсць схаваныя актывы, сродкі на досыць вялікую суму. Называюцца розныя. Але прыкладна ад 9 до 12 мільярдаў долараў. Найчасцей з'яўляецца дзяржава Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, дзе гэтыя грошы знаходзяцца. Таму туды Віктар лётае час ад часу. Вот, ну ладно, адключыць інтэрнэт, страціць Віктара гэтыя грошы з інтэрнэт. Ну і што? Все роўна яшчэ мільярды застаюцца. Ці гэта страх перад выбарамі? Все-таки не гледзячы на зачыстку поля палітычнага, яны баяцца, што праз 2 месяцы штосьці адбудзецца такое, што ім прыйдзецца вырубіць інтэрнэт, каб гэта апанаваць. Не, ну, я думаю, што улічваючы, якая сёння сітуацыя ў Беларусі, як все падаўлена, як все пасаджаны, ну, я не думаю, што ёсць рызыка пэўная нейкіх там масавых пратэстаў. Зразумела, што хутчэй за ўсё іх не будзе, ну, нічога выключаць на 100% нельга, але ну, мы бачым, што гэта вельмі малаверагодна. Гэта, зразумела, ну, як я бачу, гэта Лукашенко ўжо ў пэўнай такой цёплай ванні, акружоны сваімі найбліжшымі людзьмі, які, зразумела, яго палохаюць і кажуць, што вось, ты нам абавязаны, мы цябе ахоўваем, мы цябе прывялі да ўлады, яны там не спяць, яны ўсё рыхтуюцца. Ну і мы бачым, што рэпрэсіі сапраўды працягваюцца, нават узмацняюцца перад выбарамі. Ну, гэта ўжо такі механізм, які сам сябе накручвае. Сілавікі будуць рэпрэсаваць людзей, рэпрэсаваць все больш блізкіх да Лукашэнкі людзей, каб паказаць яму, што яны патрэбныя, што ён у коле ворагаў. А ты верыш тое, што пасля выбараў, калі ён убачыць, што там яму намалявалі колькі там працэнтаў, 80%, такая лічба з'яўлялася, ён можа крыху супакоіцца, вось гэты градус, ён спадзе, да? Можа нават рэпрэсіі зменшацца і палітычных вязняў больш выпусцяць, а не так, як цяпер вось гэтымі порцыямі па 30 чалавек. Не, я не бачу прычын, каб гэта адбылося. Я думаю, можа зменшыцца та частка рэпрэсій, якая ідзе зараз у якасці зачысткі перад выбарамі, у якасці там перадвыбарчых мерапрыемстваў. Ну, нават не хочацца казаць перадвыбарчы, перад перазначэнчыцкія мерапрыемствы, бо зразумела, што гэта ніякі не выбары, Лукашенко проста пераназначае. Ну, вось гэтая частка можа зменшыцца. А так, ну, гэта, зрэшты, прагаварыў Юрий Воскресенскі у сваім інтэрв'ю парталу «Зеркало». Зразумела, што гэта былі не яго думкі, гэта было тое, што яму сказана было перадаць, што там, нагадаю, галоўныя тэзісы былі, што рэпрэсіі не спыняцца, кагосьці, можа, адпусцім, але галоўнае, там, какой он назваў Бабаріка, іншыя, дрэнна так казаць, але, ну, вядомыя палітвязні, яны будуць сядзець, гэта, я думаю, афіцыйная пазіцыя, і я не бачу прычыну, каб яна моцна змянялася. Таму варта глядзець рэалістычна на гэта і не спадзявацца ад Лукашэнкі чагосьці, нейкай лібералізацыі, ацеплення. Александр, мы занадта даўно ведаем Александра Лукашенка, каб нешта такое спадзявацца, так. Мы яшчэ зараз вернемся яшчэ на адзін раунд нашай размовы, але перад тым прапаную тобі паглядзець разам сюжэт пра тое, што ўсё больш расійскіх дронаў лётае над Беларусю. Пакуль Лукашенко лётае над Азіяй, над Беларусю лётаюць расійскія дроны камікадзе. У часе, калі Расія ўзмацняе паветраныя атакі на Украіну, больш дастаецца і Беларусі. Гэтым тыднем расійскія беспілотнікі залеталі на нашу тэрыторыю дзясяткамі. Некаторыя з іх збілі пад Мазыром. Частка шахедаў проста знікае з радараў, але яны па-ранейшаму несуць небяспеку. На днях зарэгістравалі рэкордную колькасць расійскіх беспілотнікаў над Беларусю за ўвесь час. Цяпер ужо дзясяткамі расійскія шахеды трапляюць на тэрыторыю Беларусі. Беспілотнікі, якія Расія выкарыстоўвае ў вайне супраць Украіны, сталі залітаць у нашу країну з сярэдзіны лета. Чим більше Росія буде відправляти в бік України шахедів, тим більше їх буде повертатися до Росії або залітати навіть на територію Білорусі.
Рэкордная колькасць дронаў камікадзе трапіла ў Беларусь за сотні 24-25 лістапада. Тады беларускі гаён зафіксаваў 38 пералётаў шахедамі беларуска-украінскай мяжы. 2, 1, пуск! Гэта адбылося ў часе эскалацыі расійскіх атак на Украіну. У тую ноч, паводле паветраных сілаў ЗСУ, Расія запусціла 145 беспілотнікаў. У наступную ноч з 25 на 26 лістапада Украіну штурмавалі 188 дронаў, што стала рэкорднай колькасцю падчас аднае атакі. Праўда, некаторыя з запушчаных Расіяй дронаў насамрэч не ёсць шахедамі з баявым зарадам, а толькі на іх выглядаюць, каб забраць на сябе ўвагу сілаў супрацьпаветранай абароны. Вони використовують дрони-приманки. Це дрон Гербера і дрон Пародія. Вони імітують шахеди. Там встановлено замість бойової частини лінза Люненберга. І ця лінза Люненберга, коли відбувається опромінювання цього дрону комплексом РЛС, радіолокаційною станцією, вона імітує більший розмір. Сярод дронаў, што трапляюць на тэрыторыю Беларусі, частка пасля вяртаецца ва ўкраіну. Лічаныя з іх збівае беларуская СПА, а лёс некаторых застаецца невядомым. Калі беспілотнік лакацыйна губляецца, гэта значыць, ён мог упасці праз уздзеянне сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Коли відбувається придушення повітряного об'єкту комплексом радіоелектронної боротьби, ніхто не знає, що з ним відбувається. Він просто зникає з радарів. І доки його не знайдуть, там десь в полі, в лісі, в річці, там може плавати десь в озері, доки не буде верифіковано, що воно впало, не можна говорити, що воно збито. У ноч на 26 лістапада ў Беларусь заляцелі 17 шахедаў. 2 з іх былі збітыя. Каманда офісу Святланы Ціханаўскай падрыхтавала рэкамендацыі, як паводзіцца, калі набліжаюцца шахеды. Знайсці гэтыя парады можна у тэлеграм-канале офісу. Александр, 38 российских дронов типу «Шахед» над Беларусью за один день. Насамрэч мы не ведаем, может быть, там были гэтыя фейковые дроны, которые без боевой частки, ніхто ж гэтага не ведае, але беларускі гаён інфармуе про 38. Яшчэ ў ліпені мы здзіўляліся, калі было там 2, 3, 1, 5, а теперь 38 штук. Ну, мы, можа, не вайсковыя эксперты, але так з палітычнага боку, што адбываецца ввогуле, чаму іх так шмат лётае менавіта праз Беларусь, а не навпрост з Расіяй па Украіне? Ну, калі так казаць вельмі так агульна, то вайна гэта такая субстанцыя, якую ніхто не можа кантраляваць. Я аб гэтым казаў у 2021 годзе, калі Лукашенко пачаў клікаць, просто хадзіў і клікушнічаў, ён просто наклікаў вайну на Беларусь, на Украіну, на весь наш рэгіён. Я так даказаў, што просто такія словы, калі іх кажа кіраўнік які дзяржавы, яны маюць матэрыялістычнае значэнне, таму што іншая краіна таксама мусіць рэагаваць. І зараз тое адбылося. Зразумела, там не Лукашенко галоўная фігура, але калі побач ідзе вайна, няма проста варыянту, каб яна не прыйшла да нас. Яна ўжо прыйшла, яна прыйшла ў выглядзе загінулых дабравольцаў і з таго і з іншага боку. Яна прыйшла праз тое, што пачуць, што беларусы ў некаторых краінах могуць плюнуць у плечы. Праз стаўленне агульнае, праз тое, што стасункі з братнім украінскім народам сапсаваныя на десяткі гадоў, можа, нават на пакаленне. І зараз яно пачало прылетаць так вельмі матэрыяльным сэнсе шахедамі. Я баюся, што зноў мой прагноз збудзецца, што гэта проста пытанне часу, калі можа адбыцца трагедыя. Таму што, зразумела, калі такая колькасць дронаў летае, нават калі большасць з іх гэта імітацыі, частка з іх ўсё ж такі з баявой часткай, і некаторыя ўжо ўзрываліся, у тым ліку над Гомелем. Лукашенко наклікаў вайну, потым ён наклікваў ядравую зброю, цяпер ён жартуе пра ракеты «Арешнік» на тэрыторыі Беларусі. Так? А насамрэч гэта ўсё сур'ёзныя справы, тому што рэжым Лукашэнкі застаецца судзельнікам агрэсіі Расіі супраць Украіны. Гэтага статусу яму ніхто не адмяняў. Александр, я прапаную на гэтым месцы паволі скончыць нашу цікавую размову, але перад тым я яшчэ хочу зацытаваць вось гэтыя рэкамендацыі, якія каманда Ціханаўскай падрыхтавала для беларусаў пра тое, як паводзіць сябе падчас атакі шахеда. Уяўляеце сабе, офіс Ціханаўскай рыхтуе рэкамендацыі для беларусаў, што рабіць, калі над вамі шахед. Між іншага, раяць не хавацца ў аўтамабілях, натуральна, там паліва, так, побач з аўтазаправачнымі станцыямі, выкарыстоўваць прынцып двух сценаў, фактычна як в Ізраілі, так, падобна, да, то бок, каб две былі сцены,
Калі цікава больш дэталяў, то можна прачытаць больш гэтых рэкамендацый у тэлеграм-канале Светланы Тихановскай. Я нагадаю, што моим гостем быў Александр Трощенко, журналіст, публіцыст і сузаснавальнік партала Reform News, а таксама ютубер, які сувядзе праграму «Саша, што ты несеш». Дзякуй табе, Александр. Дякую, Сергей. А мы перейдем яшчэ да наступнай тэмы. Светлана Тихановская наведала Канаду. Стратэгічны дыялог, што беларускія дэмакратычныя сілы ўжо вядуць з ЗША і Еўрапейскім звязам, цяпер пачаўся і з канадскім урадам. Прэзідэнтка-элект наведала 4 гарады, сустрэлася з міністркай замежных спраў Канады, сенатаркай ЗША і выступіла на парламенцкай асамблеі НАТО. $1 000 000 на беларускія незалежныя медыі і абвяшчэнне пачатку стратэгічных кансультацыяў з Канадай. Такі вынік сустрэчы Светланы Тихановскай з міністркай замежных справаў гэтай краіны Мелані Жалі. З яе пачаўся працоўны візіт прэзідэнткі-элект у Канаду. Ён працягваўся з 22 до 26 лістапада. Дыялог з канадскім урадам робіцца яшчэ больш істотным у святле таго, што на лета краіна пачынае старшыняваць у вялікай сямёрцы. Сустрэча дэмакратычнай лідаркі з міністркай прайшла на міжнародным форуме бяспекі у Гэліфаксе. Часам здаецца, што калі дэмакратычныя лідары, людзі з апазіцыі просяць вашага падтрымання, просяць сціснуць на рэжымы, прыцягнуць да адказнасці злачынцаў, мы быццам бы просім вашай дапамогі. Я хочу сказаць, тое, што вы робіце для краінаў і людзей, якія змагаюцца за перамены і дэмакратыю, недабрачыннасць. Гэта інвестыцыя ў бяспеку, у тым ліку вашых краінаў. На форуме Светлана Тихановская мела прамову як спікерка панельнай дыскусіі, прысвечанай глобальным пагрозам з боку Расіі, Кітаю, Ірану і Паўночнай Карэі. У Канадзе прэзідэнтка-элект выступіла і перад парламенцкай асамблеяй НАТО. 260 парламентарыяў з краінаў-чальцоў альянсу і партнёрскіх дзяржаваў яна заклікала падтрымаць суверэнную дэмакратычную Беларусь. Бачна, наколькі тэма ў Беларусі ў НАТО робіцца больш зразумелай. Бачна, як НАТО зацікаўленыя ў больш шырокіх кантрактах. Гэта вельмі важна. Вельмі важна для того, каб Беларусь не згубілася і не стала нейкім суцяшальным прызам для Пуціна, не стала зафіксаванай нейкай там сферай вайсковага ўплыва Расіі. Першае паседжанне ў межах абвешчаных стратэгічных кансультацыяў з канадскім урадам адбылося тут жа, у сталіцы Атаве. З канадцамі мы дамовіліся, што фокус будзе на падтрымцы незалежных медыяў, бо цяпер гэта для нас самая крытычная тэма. Другое, прыцягненне рэжыму да адказнасці. Трэцяе, як зрабіць санкцыі эфектыўнымі. І як падтрымаць таксама беларусаў, якія жывуць у Канадзе. І па гэтых 4 трэках у межах гэтага стратэгічнага дыялогу з Канадай мы працуем. Зараз будуць утвораныя рабочыя групы, якія будуць вырашаць ужо практычна. Але самае важнае, што ён запушчаны. Стратэгічныя кансультацыі не абышліся без тэмаў вызвалення палітвязняў і непрызнання вынікаў так званых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Мы не называем гэта выбарамі. У Беларусі гэта рытуал савецкага кшталту. Гэта перапрызначэнне Лукашэнкі самім Лукашэнкам. Таму, вядома, падзея не зробіць Лукашэнку легітымным у вачах беларусаў. Мы ўжо бачым, як Лукашэнка баіцца гэтага здарэння, бо рэпрэсіі ўзмацніліся. У Канадзе у размовах з палітыкамі і амерыканскімі сенатарамі Светлана Тихановская артыкулявала неабходнасць міжнароднай кампаніі за вызваленне былога добраахвотніка ва ўкраіне Васіля Верамейчыка. Расійскі удар ракетай «Арэшнік» па ўкраінскім горадзе Дніпро – гэта быў яўна адказ на дазвол выкарыстоўваць заходнія ракеты па тэрыторыі Расіі. «Арэшнік» прылецеў ва ўкраіну, а атакам спалецелі па аэрадроме ў расійскім Курску. Пытанне, што далей, бо мяч цяпер на баку Крамля. Вайна ва ўкраіне перайшла ў складаны этап. Перад прэзідэнтурай Трампа Расія павышае стаўкі, б'е так званай новай унікальнай ракеты. Штодня запускае дзесяткі шахедаў. Падымае ў паветра МіГ-31К, які патэнцыйна можа мець ракеты «Кінжал». Інтэнсіўна прадаўлівае лінію фронта. Аднак ні ўкраіну, ні яе партнёраў ракета «Балванка» не спужала. Навіть той «Орешник», про який так пафосно розповідає Володимир Путін, це, в принципі, та ж сама стара радянська ракета, яка отримала просто іншу назву. Це може бути РС-26 «Рубіж», або це може бути навіть РСД-10 «Піонер».
Якщо ми говоримо про спробу Росії залякати Україну міжконтинентальною балістичною ракетою, то їм це, м'яко кажучи, не вдалося. Внимание, расчет. Получен приказ миру на пусковые установки. Міжконтинентальна ракета може бути використана виключно з ядровою боєголовкою, іначе це пустая болванка. Той же Юшмаш можна знищити виключно ядровим ударом. По факті, ад Орешника було менш знищеннів, чим ад фугасної авіаційної бомби у 500 кілограмів. Испытания прошли успешно. Я вас с этим поздравляю. И, как уже было сказано, мы будем эти испытания продолжать. В том числе и в боевых условиях, в зависимости от ситуации и характера угроз безопасности, которые создаются для России. Тем более, что запас таких изделий, запас таких систем, готовых к их применению, у нас имеется. У той час, коли на Україну скидывают бомби вагою по 3 тонни, Орешник без ядрової боєголовки виглядає як укус комара. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий Нептун, і не один. І тепер у нас є Атакамс. І ми все це будемо використовувати. Росія супроць України не буде використовувати ядрову зброю, переконаний експерт. Тому фактично і відказати нема чим, каб здивити і спужати. Не спужав Путін Орешником і заходніх партнерів. Зараз вже підіймається навіть питання щодо передачі Україні ракет середньої дальності. Тобто воно зараз знаходиться на рівні дискусії в країнах НАТО, саме дискусії, але тим не менш це ніяк не зупинило. І навпаки, Північно-Атлантичний альянс навіть розглядає те, про що раніше вголос ніхто не говорив. Розглядають варіацію удару на упередження по Росії при загрозі країнам Балтії, наприклад. Тому Орешник зробив ефект наадварот. Тепер Україна використовує атакамси, модифікації М-36, М-31. Гэты модифікації з касетними бойовими частками. Але в українських партнерів є атакамс з бойовою осколково-фугасною часткою, проникаючого типу і, що вельми важливо, супроць бункерної. Є з чого вибирати. Підтверджені удари – це 3 удари. 2 атакамсами, 1 Storm Shadow. Причому 2 удари, вони в першу чергу впливали на ситуацію в Курській області. Перший – це удар по арсеналу в Брянській області і удар Storm Shadow по Мар'їно в Курській області, де розміщувався саме командний пункт Курського угруповання. Загально в 300-кілометровій зоні від кордону з Україною знаходиться біля 200 об'єктів військового призначення російських. Тому усім ім треба падрыхтавацца, асабліва авіабазам і аэрадромам. Тым больш, што Брытанія яшчэ перад жэстам Байдена патаемна перадала Ўкраіне дзесяткі ракет Storm Shadow. Цяпер сітуацыя дынамічная на харкаўскім кірунку. Вызвалены Купенск, але каб нанасіць там удар атакамсамі, спачатку трэба іх назапасіць для значнага удару. Куп'янськ ситуація ускладнюється тим, що в принципі російські позиції зараз знаходяться приблизно за 2 кілометри від околиць Куп'янська. 2 тижні тому росіяни вони спробували зухвало прорватися до центру міста. Росіяни там не закріпилися ніде. І зараз загроза у тому, що вони зараз це як розвідку боєм провели, а потім вони за ці 2 кілометри будуть долати і намагатися закріпитися на околицях Куп'янська. І тут нават пытанне не ў колькасці атакамсаў, а ў абарончых дзеяннях на зямлі. Выданне «The Economist» падлічыла, што амаль за 3 гады вайны Украіна магла страціць до 100 тысяч вайскоўцаў, да 400 тысяч мае цяжкія раненні. Паводле Генштабу Украіны, Расія згубіла на вайне больш за 735 тысяч вайскоўцаў. Таму, калі Крэмль хоча ісці далей, гэты лічбы будуць толькі расці. Шановне гаспадарства, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Я захочу вас глядзець нашу праграму на YouTube-канале Белсат News, а таксама на партале Белсата. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце, трымайцеся і ўсяго вам добрага.